Ва ўніверсітэце імя Францыска Скарыны на гэтым тыдні пройдзе міжнародная навукова-практычная канферэнцыя па тэме «Лясная гаспадарка. Практыка, навука, адукацыя». Удзельнікамі форуму стануць вучоныя, даследчыкі і прадстаўнікі вытворчасці з Беларусі і Расіі. Сферу лясной гаспадаркі разгледзяць з розных бакоў – навукі, адукацыі, экалогіі і эканомікі. На пленарным пасяджэнні будуць разгледжаны актуальныя праблемы лесаўпарадкавання, узнаўлення, агратэхналогіі, вырошчвання пасадачнага матэрыялу.